Такія ўрачыстыя мерапрыемствы ў 38-й асобнай дэсантна-штурмавой брыгадзе сталі ўжо традыцыйнымі. Тут, на легендарнай зямлі крэпасці, будучыя абаронцы айчыны клянуцца на вернасць радзіме, прымаюць прысягу, і тут жа паветраная гвардыя развітаецца з салдатамі тэрміновай службы, якія адслужылі і звальняюцца ў запас. Очень торжественный день, много волнения. Прошло 1,5 года, они прошли как один день. Много чего было. Много очень хороших моментов, знаменательных, торжественных. Очень много было значимых дат, которые остаются в сердце навсегда. Они у нас все возмужали, стали настоящими защитниками. Я уверен в них, в каждом. Я думаю, что они найдут свой путь жизненный. И будут гордостью нашего государства. Марш развітання славянкі для ўчарашніх вайскоўцаў на гэты раз удвая сімвалічны. Наперадзе вялікая дарога жыцця і здзяйснення ўсяго задуманага. А больш чым для 2000 юнакоў вобласці з легендарнай зямлі крэпасці над Бугам пачнецца армейскае жыццё. Ваенную справу маладыя людзі будуць засвойваць у сухапутных, спецыялізаваных і ўнутраных войсках. Таксама новабранцы папоўняць рады органаў пагранічнай службы. Каля 200 юнакоў отправятся на службу у резерв. Закончил в этом году, призывают в роту почетного караула. Охранное обеспечение генерального штаба. А как без армии? Сам воспитают. Прысягу на вернасць радзіме новабранцы прынясуць ужо 16 снежня. Юрый Печур, Евгения Мороз, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».